Чаму хаваюць Віктара Бабарыку? На што скардзіцца Лукашенка і як беларускія ўлады пераконваюць медыкаў не з'язджаць за мяжу? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 15 чэрвеня. Куды знік Віктар Бабарыка? Яго сын Эдуард, якога судзяць у Мінску, патрабаваў, каб бацька выступіў сведкам па яго справе. Пракурор нават уключыў Віктара Бабарыку ў спіс сведкаў, але сёння стала вядома, што палітыка ў суд так і не прывезлі. Апошнія звесткі пра Бабарыку старэйшага былі ў канцы красавіка. Тады яго прывезлі з калоніі ў Новаполацкую бальніцу з праблемамі лёгкіх. Тады некаторыя паведамлялі, што Віктар Бабарыка быў моцна збіты, але ці праўда гэта, ніхто не ведае. Невядомае і сённяшняе месцазнаходжанне палітыка. Ніякай інфармацыі пра яго няма ўжо больш за 40 дзён. Тое, што Віктара Бабарыку не паказваюць такі працяглы час, гэта кепскі знак. Бо звычайна прапаганда намагаецца хутка абвергнуць чуткі. Паказаць некае фота, відэа, каб заявіць, што з чалавекам усё ў парадку, а іншыя фэйкі і выдумкі апазіцыі. Згадаем сітуацыю са шпіталізацыяй Калеснікавай. Фота з бальнічнай палаты лукашэнкаўцы апублікавалі ўжо праз пару дзён, а з Бабарыкам цішыня. І гэта вельмі насцярожвае. Лукашенка сёння атрымаў даверчыя граматы ад паслоў 9 дзяржаў. Гэта Іран, Гана, Таіланд, Таджыкістан, Маўрытанія, Мексіка, Панама, Эквадор і Паўднёвая Карэя. Паслам прыйшлося выслухаць лукашэнкаўскі стэндап пра кепскі захад і НАТО. Таксама Лукашенка ніяк не можа вырашыцца, санкцыі ўсё ж працуюць альбо не. Бо то ён заяўляе, што нічога страшнага, а то пачынае скардзіцца. И где все эти международные организации, которые это все видят? ООН, ОБСЕ, Совет Европы, МВФ, Всемирный банк. Когда нас уже третье десятилетие душат незаконными санкциями. За лукашэнкаўскае свята цяпер прыйдзецца плаціць. Штогод на Купалі ў Шклоўскім раёне на радзіме Лукашэнкі ладзіцца фестываль «Александрыя збірае сяброў». Туды звычайна запрашаюць розных расійскіх і беларускіх поп-зорак. Абавязкова прыязджае і сам Лукашенка. Святкавалі аж 2 дні і з размахам. Вялікі канцэрт, шыкоўны салют, нават адмыслова запускалі дадатковыя цягнікі. Але сёлета гэты фестываль нечакана будзе больш сціплым. Па-першае, будзе ісці толькі адзін дзень, а не 2, а па-другое, за яго наведванне трэба будзе заплаціць. Ужо сёння на фестываль прадаюцца квіткі па 46 рублёў. Праўда, гэта цана квітка толькі на гала-канцэрт з удзелам расійскіх зорак. Каго з іх прывязуць забаўляць Лукашэнку, пакуль не паведамляецца. І вось такі цікавы і сумны факт, які заўважылі журналісты Еўрарадыё. Лукашенка перасядзеў усіх прэзідэнтаў постсавецкіх краінаў. Ад сёння ён знаходзіцца на пасадзе даўжэй за Нурсултана Назарбаева, якому рэкорд належаў дагэтуль. Сярод тых, хто можа пабіць дасягнення Лукашэнкі, калі той сыдзе з пасады, прэзідэнт Туркменістана Эмамалі Рахмон. Ён нязменна кіруе краінай 16 лістапада 1994 года, то бок пачаў на 4 месяцы пазней за Лукашэнку. Каго вырасцілі лукашэнкаўцы? Паглядзіце самі. Пры нацыянальным сходзе ёсць так званы моладзевы парламент, куды ўваходзяць праўладныя юнакі і дзяўчаты. Цяпер 2 прадстаўнікоў гэтага парламенту прыйшлі на тэлебачанне і пачалі заклікаць да чыстак. Адзін старшыня таго моладзевага парламенту 25гадовы Мікіта Рачылоўскі. Ён паскардзіўся на БЧБшнікаў, якія працуюць на гістарычных факультэтах, і пахваліў разгром прыватнай кнігарні «Кнігаўка», які адбыўся пад правадырствам Рыгора Азаронка. Выказаўся ён і пра свободу слова у Беларуси. Мы не можем думать, это мое мнение, свобода слова, вот эти западные идеалы, могу говорить, что хочу. Нет, в нашей стране надо нести ответственность за свои слова, особенно когда мы говорим про такую сакральную вещь, как подвиг наших предков. Таксама Рачылоўскі прапанаваў, каб аўтараў кніг пра вялікую айчынную вайну, чыя пазіцыя не супадае з праўладнай, адпраўлялі ў турму. Калега Рачылоўскага Павел Латковіч у сваю чаргу заявіў, што за скажэнне гістарычных фактаў варта караць і больш сувора, магчыма, нават і расстрэлам.
Пакуль маладыя лукашэнкаўцы заклікаюць да чыстак выкладчыкаў, некаторыя работнікі універсітэтаў паказваюць салідарнасць, якая заслугоўвае павагі. У Полацкім дзяржаўным універсітэце пасля затрыманняў за палітыку звольнілі 3 выкладчыкаў. Раней іх затрымалі, пасля 2 асудзілі на суткі, а з аднаго стрэслі кампенсацыю за данаты ў фонды, але пакінулі на волі. І цяпер, калі людзі выйшлі з сутак, іх выкінулі з працы. Але пасля гэтага 6 іншых выкладчыкаў самі напісалі заявы аб звальненні. Яны заявілі пра нежаданне быць датычнымі да палітычнага пераследу калегаў. Такая салідарнасць у нашыя няпростыя часы вымагае вялікай мужнасці. Спектакль народнага тэатра «Лялек» скончыўся сілавікамі. Сталі вядомыя падрабязнасці налёту на аграсядзібу Стулы на Берасцейшчыне. 10 чэрвеня там сабраліся каля 30 чалавек паглядзець спектакль беларускага народнага тэатра «Лялек» Батлейка. Падчас падрыхтоўкі заляцеў амап. Ліхтарыкі, шчыты, ствалы, крыкі ўсім ляжаць тварам у падлогу і рукі ўверх. Напалохаліся і дарослыя, і дзеці. Усіх, акрамя дзяцей, у тым ліку пенсіянераў, вывелі на вуліцу і паклалі на зямлю тварам у траву з рукамі на галаве. Калі сілавікі зразумелі, што планаваўся не сход апазіцыі, а звычайны спектакль, то пачалі мяняць свой тон. Дазволілі жанчынам і пажылым падняцца з зямлі. А мужчын па адным адводзілі на апытанне і агляд тэлефонаў, дзе вельмі цікавіліся сувязямі з Украінай. Тых, у каго былі падпіскі не на тыя каналы, альбо калі чалавек не хацеў разблакіраваць тэлефон, сілавікі забіралі з сабою. Агулам затрымалі 6 чалавек. Як мінімум 2 далі суткі. 15 сутак атрымала і гаспадыня сядзібы Ларыса Быцко. Цікава, што за пару дзён да налёту тую ж аграсядзібу наведвалі чыноўнікі, удзельнікі рабочай групы па развіцці аграэкатурызму. Ім таксама паказвалі Батлейку, але ў той раз чамусьці абышлося без сілавікоў. Што будзе, калі вы папулярны блогер і хочаце сустрэцца з прыхільнікамі? Правільна? Турма. Магілёўскі хлопец Артём Галавач мае 270 000 падпісчыкаў у соцсетках. Ён здымае ролікі, як гуляе за камп'ютарам, і ніякай палітыкі. Тыдзень таму ён паклікаў фанатаў на сустрэчу ў цэнтр горада, але прыхільнікаў апярэдзілі сілавікі. Галавача затрымалі і абвінавацілі ў пікетаванні, а таксама закрылі на 15 сутак. Адразу некалькі ахвяраў цягнікоў. У Заслаўі цягнік насмерць збіў 30гадовага мужчыну, які пераязджаў чыгуначныя шляхі на ровары, а падоршай перабегчы перад цягніком вырашылі немаладыя супругі, якія пераблыталі платформы. Мужчына паспеў заскочыць на перон, а яго 66гадовая жонка не. Яе зачапіў цягнік, а траўму жанчына сканала на месцы. Улады настолькі занепакоіліся недахопам медыкаў, што хуценька знялі аж цэлы кінафільм пра тое, што дактарам ні ў якім выпадку не трэба з'язджаць з краіны. Называецца гэты шэдэўр «Ліст чакання». Выйдзе ў пракат ужо праз пару дзён. Але як будзе выглядаць гэтая кінаагітка, зразумела ўжо з трэйлера. Ацаніце і вы. Я знаю, что ты тоже драпануть решил. Что ты сказал? Все, что делают немецкие хирурги, вы умеете. Ты хотел дождаться, когда немцы позвонят. Они позвонили, и что? Заявление. Коржун твой увольняется. Ну и пусть катится. А вы поступайте как обманщики. Предатели. А я бы вам ребеночка родила, раз ваша Ирина не может. Давай звони в скорую быстрее. Вам необходимо провести операцию по пересадке сердца вместе с легкими. Если на операции что-то пойдет не так, подержите меня за руку. Но все будет хорошо. Для чего тебе эта операция, если ты решил покинуть клинику? Я могу и помочь. Думаете, что там у вас будет благополучная и спокойная жизнь? Нет, сын. Она здесь у вас спокойная и благополучная. Потому что вы со своими близкими и в своей стране. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.